выхаўскім раёне матацыкл урэзаўся ў слуводитель загінуў трагедыя адбылася ў вёсцы грудінаўка. Па інфармацыі дзярж аўтаінспектараў матацыліст не выбраў бяспечную хуткасць у выніку не справіўся з кіраваннем Матацыкл наехаў на абордзюрны камень потым выскочыў за мяжу пра ежычасткі і сутыкнуўся запорнай запорай лініі электраперадач У выніку ДТЗ матацыкліст ад от атрыманых травмаў загінуў на месцы яму было 28 год. Па інфармацыі да і мужчына не меў праву накіраванне матацыклам.